Ганаровае консульства адкрылася ў Брэсце па сваім ранейшым адрасе – Камсамольская, 34. У цырымоні адкрыцця ўзялі ўдзел прадстаўнікі дыпламатычнага корпусу, абласной гарадской улады, а таксама бізнесу. Новым ганаровым консулам стаў кіраўнік гандлёвай сеткі прадтавары Іван Козіш. І гэтая пасада не намінальная. Ганаровы консул павінен аказваць рэальную дапамогу славацкім і беларускім грамадзянам. Мы гатовімся к вторым еўрапейскім алімпійскім іграм. Мы прадпалагаем, што будуць приезжать много болельщиков, посетителей этих игр из Словацкой Республики. Будут разные грузы, разные транспорты, которые надо через границу мимо Шенгена транспортировать здесь, в Республику Беларусь. Я уже сказал новому почетному консулу Ивану Михайловичу Козичу, чтобы он был готов, так как мое посольство, что никаких отпусков во время Олимпиады. Чакаецца, што ганаровае консульства будзе спрыяць развіццю гандлёвых адносін. Дарэчы, толькі летась таварааборот паміж Беларусью і Славакіяй вырас на 30%. А недавно стала вядома аб планах адкрыць сумеснае сельгаспрадпрыемства ў Брэсцкай вобласці.